Вось здаецца, гэта ж цёмныя сяляне ажно да 20-го стагоддзя ахвяраванні камяням насілі, ды і зараз носяць. А шляхта? Праўдзівыя вернікі, пабожныя, фундатары касцёлаў і цэркваў. Ну, добра, выклікалі ў Нясвіжскім палацы дух Барбары Радзівіл, але гэта ж выключэнне з правілаў. Выключэнне? Мяне завуць Васіль Калач. Сёння пагаворым пра магію, астралогію, прарочыя сны ды іншыя дзівосы ў жыцці шляхты, якія нібыта не укладаюцца ў кананічны вобраз. А можа, акурат укладаюцца. З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска, гэта ж не цяжка. У 1696 годзе нейкі шляхціц прыйшоў да Яна Сапегі з цікавай гісторыяй. Ён служыў у часы маскоўскага патопу ў ваяводы маскавіцкага. З ім разам адступіў, ды нават прыжаніўся да ягонай дачкі. Пасля яны з жонкай паспяхова збеглі на Літву. Маскоўскі цесць быў няўцешны, але прабачыў, ды пакінуў дачцы вельмі дзіўны пасаг. Скарб, захаваны у часе той вайны пад ляхавічамі. Апісаў месца паміж дарогаў і адмысловы знак. А разам са скарбам нібыта было 12 маскалёў, якіх ваявода загадаў забіць ды прыкапаць, каб срэбра сцераглі. Ну і вось, шляхціц кажа Сапегу: «Давай разам знойдзем і падзелім». Зрабілі цэлую экспедыцыю, узяўшы з сабой немца з Вільні, вялікага хіраманта, які ўмеў адкрываць скарбы. Той падпаліў свечку. Ага! Пачынаць трэба праз пару тыдняў, калі з'явіцца Сатурн. Пасля немец абвінаваціў шляхціца, што ён няўдаха і яму скарб у рукі не дасца. Карацей, усе перасварыліся. На месцы на той момант ужо выкапалі катлаван, які зацёк вадою. Але гэта не канец. Праз паўгады шляхціц зноў прыйшоў да Сапегі з новай фішкай. Цыганка параіла, што на месцы, дзе ляжыць скарб, трэ забіць дзіця, тады адкрыецца. Сапега ад такой прапановы троху абульбеў. Але цыганка пайшла на саступкі. Ну, не дзіця, добра, можна чорную куру. Сапега махнуў на ўсё гэта рукою і забараніў пошукі. Таму, як піша мемуарыст Матушевіч, бацька якога сам удзельнічаў у экспедыцыі, скарб недзе там дагэтуль і ёсць. Але не скарбамі адзінымі. Вельмі пашыранай практыкай сярод магнатэрыі ВКЛ была, як не дзіўна, астралогія. З ёй знаёміліся яшчэ ва ўніверсітэтах, бо астралогію выкладалі сярод 7 вольных навук, таксама і ў Вільні. У нас ведалі таго ж Ціха Браге, астранома, астролага і алхіміка, які тлумачыў сувязі зорных і зямных з'яваў. Напрыклад, вялікія дажджы будуць, калі Сатурн у Стральцы, Вадалеі і Льве ці Скарпіёне. А засуха, калі Сатурн у Блізнятах, Марс і Месяц у Ільве. Запомніце і не пераблытайце. Шырокую хаду мелі календары з прагнозам на год. На вайну, голад, ураджай. Там жа рэлігійныя святы, фазы месяца, праход месяца па знаках задыяка, аспекты паміж планетамі. У аўтараў былі свае спонсары ў ліку магнатаў. Напрыклад, Ян Лятас працаваў пры двары князёў Астрозскіх, а календар за 1572 год прысвяціў Мікалаю Крыштафу Радзівілу сіротцы. У іншыя гады Канстанціну Астрожскаму, валынскаму ваяводу Аляксандру Астрозскаму, кракаўскаму біскупу Бернарду Масіеўскаму і гэтак далей. Свае прагностыкі рабіў такі Юрый Лемка. Напэўна, з украінцаў лемкаў, што жывуць на памежжы з Польшчай. Ён настойваў, што ў медыцыне вельмі важна ведаць час для лекавання, нават дні і гадзіны. Звяртаў увагу на 4 сезоны, даваў прагнозы на ўраджай, хваробы, а асобна на хрысціян, жыдоў, татараў і туркаў. Наогул, калі глянеш на прысвячэнні ў календарах, друкаваных у Рэчы Паспалітай, дык там уся наша эліта. Сапегі, Хаткевічы, Астроўскія, Гарнастаі, Неміровічы, Тышкевічы, Даніловічы і іншыя. Адной рукой будуеш касцёл, а іншая цягнецца да прагностыкаў. Што ж там будзе?
У бібліятэках магнатаў, а нават у супрацельскім манастыры захоўваліся выданні па астралогіі, а замовіць сабе імпартнага астроляга было знакам статусу. Над калі ён пратэстант, а ты каталік, не бяда. Фанатамі астралогіі былі, канешне, радзівілы. Ну як інакш. Але ўжо з тых часоў захаваліся і ноткі скепсісу. Так Януш Радзівіл у лісце Багуславу у восень 1653 лаяў астролягаў Фурмана і Жураўскага. Маўляў, не ўгадалі, а я сам, хай і не матэматык, усё правільна пралічыў. А як не верыш, то глянь нашу папярэднюю перапіску. Так усё і сталася. Дарэчы, у календары Фурмана, надрукаваным у Радзівілаўскай Любчы, было таксама пра сонечнае зацьменне 12 жніўня 1654 году. Зацьменне мела прынесці моцныя змены для Рэчы Паспалітай. Было там пра вайну, голад і розныя жахі. Дык вось, у само зацьменне той самы дзень адбылася бітва пад Шкловым. Войскі Януша Радзівіла перамаглі маскавітаў, але дарагім коштам, страціўшы лепшых, самых вопытных жаўнераў. А далей? Далей была страшная вайна і катастрофа на 13 гадоў, калі загінула ледзьве не палова насельнікаў нашых земляў. Вось і не вер пасля такога. Дарэчы, з той самай вайны быў і іншы выпадак. У восень 1655 падчас аблогі Быхава загінуў нежынскі казачы палкоўнік Іван Залатарэнка, які ваяваў на баку цара. Дык вось, калі яго хавалі, яшчэ ў царкве труп пачаў рухацца, уздымацца, стагнаць як жывы, нібы баліць яму. А ўрэшце падняў струны рукі, па якіх пацякла кроў, ды закрычаў, каб людзі ўцякалі. Па іншых запісах агонь, як слуп з алтара, узняўшыся, ахапіў усіх, хто быў на набажэнстве, і папаліў, а царква з трупам згарэла. Звышнатуральнае ў тыя часы, у 16-18 стагоддзі, было літаральна разлітае ў паветры. Тут чароўныя скарбы з цыганкамі, там хіраманты, якія гадаюць па руцэ, недзе наверсе Сатурн з Марсам. Ну а як інакш, калі смерць ходзіць поруч і забірае без разбору? Отжа, будзеш верыць не логіцы, а знакам. Так у 1721 Завіша з вялікай трывогай пісаў аб 3 сонцах і слупах на небе, якія моцна змагаліся паміж сабой. А гэта, дарэчы, апошні год паўночнай вайны, якая пераўтварыла Беларусь у трупярню. А ў 1744 на небе з'явілася раздвоенае сонца і камета з 2 хвастамі. З таго часу і да сённяшняга дня, піша Матушевіч, гіне жывёла, ды настолькі, што за апошняе дзесяцігоддзе зараза няспынна ўзнаўляецца, падзеж жывёлы паўтараецца на адным месцы па некалькі разоў. Ну а падзеж жывёлы – гэта не навіны з ТГ каналаў, а голад і смерць. Дарэчы, была і вера ў добрыя ці нядобрыя дні. 13 і 19 числа кожнага месяцу не варта было пачынаць аніякай справы ці ехаць на паляванне. Бо бяда. А пра паляванне ў нас была асобная серыя, калі не глядзелі раю. Але як спазнаць будучыню? Праз сны, напрыклад. Вядома, шмат вясковых забабонаў пра сны. Напрыклад, прысніш ксяндза ці папа, будзе бяда, а калі гаўно, то да грошай. А вось і шляхціц Матушевіч апісвае ў мемуарах. Прысніў, што злавіў голуба, белага, вялікага, але вельмі худога. Праз нейкі час жонка нарадзіла яму хворае дзіця. Дзіцятка выжыла, але маці над ім яшчэ пачаравала, напрыклад, зашывала ў свіное сала. І гэта ўжо 18 стагоддзе. Той жа Матушевіч апісвае сон, у якім бацька, ужо не жывы на той час, дае яму абразок святога Антонія і нейкія паперы. Спатрэбяцца, сыночку. А далей былі суды, у якіх Матушевічу сапраўды трэба былі дакументы з сямейнага архіву, каб перамагчы. Ён іх знайшоў, а побач маляваны пяром абразок святога Антонія, такі ж, як у сне. Было, панове, усялякага рознага. Засцянковыя шляхціцы, як і сяляне, маглі
Выганяць у дождж дзяцей на падворак сядзібы, каб бегалі вакол дому са званочкамі і адганялі перуны. А вось калі магнаты, дык тыя ўжо будуць разважаць пра алхімію ці камяні. Калі насіць на шыі геліяцынт, ён выклікае пашану ў менш знатных людзей ды адганяе благое паветра. Ад вялікай хваробы смарагд. А ўжо філасофскі камень – гэта сур'ёзна. Там і граф Каліёстра недзе побач, пра якога ў нас таксама ведалі і шапталіся ў салонах. На гэтым моманце, панове, я спынюся. Пра зданняў ведзьмаў праклёны працягнем у адным з бліжэйшых выпускаў. Канешне, калі вам цікава, пішыце ў каментарах. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!